Абарона дзяржаўных аб'ектаў, барацьба з тэрарызмам і дапамога ў ахове грамадзян краіны. Унутраныя войскі гатовы выконваць любыя пастаўленыя задачы. Вайсковец Даніил Грынь упэўнены, абараняць парадак і людзей не проста праца, а абавязак кожнага мужчыны. Внутренние войска – это как незримый щит нашего государства. Наши войска, наши братья есть везде, они охраняют общественный порядок, они помогают игнорировать осужденных и защищают граждан, стоя на страже порядка 24/7. И я рад, что в этот праздник, который я теперь буду отмечать на своем календаре, я причастен к этой защите, к нашему братству и буду гордо вспоминать свою службу с товарищами. Новае ўзбраенне, спецыяльныя сродкі і тэхніка – толькі частка таго, што выкарыстоўваецца для аховы спакою жыхароў Гомельшчыны, не менш увагі і навыкам барацьбы з сучаснымі пагрозамі. Каждое поколение строило эту бригаду, выполняло возложенные задачи в зависимости от периода прохождения службы. Поэтому и спасибо ветеранам. А на сегодняшний день результат выполнения задач, ну и развития самой бригады, вот в принципе, вы, наверное, прошлись по территории бригады. С каждым днем мы совершенствуемся, усовершенствуется быт военнослужащих. Как уже отмечал, вооружение и техника, мы не стоим на месте. Бригада занимает лидирующую позицию во внутренних войсках Республики Беларусь. Унутраныя войскі – гэта сіла. Дэвіз вайсковай часці 55-25. Кожны, хто нясе службу тут, падтрымлівае гэтыя словы і дадае. Гэта яшчэ і гонар, бяспека і адданасць радзіме. Сёння, у дзень унутраных войскаў, вайскоўцы ладзілі свята, на якім паказалі ўсё тое, чаму навучыліся за час службы. Марш-кідкі, баявая падрыхтоўка і пастаянная гатоўнасць дзейнічаць. Гэтыя словы не пусты гук для вайскоўцаў вайсковай часці 55-25. На працягу 36 гадоў яны аберагаюць спакой жыхароў Гомельшчыны. І сёння, нягледзячы на сваё свята, вайскоўцы гатовы выканаць свой воінскі абавязак. Военнослужачыя унутраных войскаў з гонарам нясуць нялёгкую, але пачэсную службу, забяспечваючы пакой і стваральную працу грамадзян, дэманструючы высокі прафесіяналізм, дысцыпліну і самаадданасць. Кожны, хто выбраў сваёй жыццёвай сцежкай абароны радзімы і народу, сёння з высока паднятай галавой кажа: «Служу айчыне». Михаил Синицын, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».